Если мы изначально думали, что мы будем создавать проект про Беларусь, в итоге мы выиграли конкурс из-за того, что это стало уже про всех. Раз на 2 гады Венецыя ператвараецца ў цэнтр сучаснага мастацтва для ўсяго свету. На некалькі месяцаў горад запаўняюць выставы, нацыянальныя павільёны і тысячы людзей, якія прыязджаюць сюды, каб пабачыць, чым сёння жыве культурны свет у розных краінах. Каб атрымаць сваё месца на карце сусветнага мастацтва, дастаткова афіцыйнага ліста ад Міністэрства культуры арганізатарам біенале. І краіна аўтаматычна становіцца удзельнікам падзеі. Але калі за табой не стаіць дзяржава, працэс выглядае інакш. Тады права быць тут трэба адстойваць у конкурсе сярод сотняў заявак з усяго свету. Менавіта такі шлях сёлета прайшоў беларускі праект ад беларускага свабоднага тэатру. Ён стаўся адным з 31 абранага журы незалежнага павільёну. Я думаю, что наша идея изначально очень хорошо переплеталась с идеей всего Венецианского биеннале 61-го и темы In Minor Keys, что изначально мы прочитали как в минорных нотах, но то, что куратор всего биеннале подразумевала, это скорее маленькие детали, которые мы перестаем замечать. А учитывая, насколько наш павильон завязан на все вот эти маленькие детали, которые делают твою жизнь под авторитарным режимом, оно очень хорошо переплеталось. А это в первую очередь то, на что они смотрят, как заявленный коллатеральный ивент отвечает на изначальную тему. Беларускі праект, адрозна ад большасці нацыянальных павільёнаў, размясціўся не на востраве Джарджыні, дзе традыцыйна праходзіць асноўная частка біенале, а ў самым цэнтры старой Венецыі, у адным з найстарэйшых гарадскіх касцёлаў. У гэтай сакральнай прасторы венецыянскі шум сціхае. Праз гукі, пахі, цемру і візуальныя вобразы глядач паступова пераносіцца ў беларускую рэальнасць. И я хотела, чтобы люди, которые пришли бы к нам, они почувствовали вот эту транспортировку в Беларусь. И хотя мы используем Беларусь только как изначальную точку, потому что, мне кажется, вопрос surveillance, он настолько глобальный, это настолько всем понятно. К нам приходят люди из Гонконга, и они понимают, о чем мы говорим. Это перестало быть каким-то уникальным опытом одной авторитарной страны. Проблема скорее в том, что, как мы и говорим на этой выставке, лучший контроль — это контроль, который ты перестаешь замечать. Самая эффективная диктатура — это диктатура, к которой ты привыкаешь. И, к сожалению, к белорусской диктатуре все привыкли. Як звыкліся, да прыкладу, з цэнзурай. Знішчэнню літаратурнай прасторы, свабоды слова прысвечаная інсталяцыя Мікалая Халезіна. Гіганцкі шар забароненых кнігаў, сярод якіх як сусветная класіка, да прыкладу 1984 Джорджа Ораула, гэтак і беларускія аўтары. «Па што ідзеш воўча» Евы Вежнавец, час секонд-хенд Светланы Алексіевіч, сучасная энцыклапедыя для дзяўчатак Каці Дзянісавай і Марыны Ментусавай. Творы, якія здымаюць з паліцаў крамаў і бібліятэк, прыбіраюць са школьнай программы и нават спальваюць. Через AI проходили целые списки литературы, потом искали, где их можно купить, потом объявляли сбор для людей, люди нам присылали книги, и это невероятно на самом деле. Это такой
коллективный труд. Ну, люди вот покупают, представляете, они покупают там, допустим, по 20 евро книгу, да, и они отправляют тебе, чтобы эта книга участвовала здесь. Ну, вот это, в этом и есть, собственно говоря, Венецианские биеннале. Вот это и есть те смыслы, которые большие смыслы. Дарэчы, інсталяцыю вы ўжо маглі бачыць. Прататып кніжнага шара быў зроблены яшчэ ў 2020-м, як частка дэкарацыі да спектаклю «Сабакі Еўропы» паводле аднайменнага раману Альгерда Бахарэвіча. Даніэла Каляда расказвае, некалькі месяцаў яна ўгаворвала Мікалая Халезіна уключыць гэтую працу ў экспазіцыю. Спачатку ён адмаўляўся, не хацеў, каб праект успрымаўся як працяг тэатру ці засяроджваўся вакол ягонай фігуры. Аднак пазней даў згоду. А здесь эта история, когда Альгерда книги закапывали бульдозером в землю, то вот здесь уже этот шар разбивает этот бульдозерный ковш. И на самом деле это и есть наша правда. И в этом шаре здесь нет незапрещенных книг. Здесь все книги, которые в той или иной стране запрещены. И мне кажется, это очень важным, потому что мы вступили в эпоху, когда мы будем видеть этого все больше и больше, пока мы не откатимся назад. Но беда в том, что если мы изначально думали, что мы будем создавать проект про Беларусь, в итоге мы выиграли конкурс из-за того, что это стало уже про всех. Інсталяцыі другога мастака і дызайнера Уладзіміра Цэслера займаюць адну з залаў касцёлу. Па дахам вісяць саламяныя павукі, якія, згодна з беларускай традыцыяй, ёсць абаронцамі дому. Толькі вось метал, з якога створаныя абярэгі, той самы, з якога робяць турэмныя краты. У гэтым кантэксце значэнне павукоў мяняецца, і вобраз гучыць як сімвал трывогі і абмежавання. Цэнтральнае месца займае пшанічнае поле, сабранае 42 тысяч каласоў, кожны з якіх усталёвалі ўручную. Гэты працэс заняў тыдні і стаў асобнай часткай працы над праектам. Не толькі мастацкай, але і фізічнай, амаль рытуальнай. Як расказвае куратарка Даніэла Каляда, да мантажу далучаліся людзі, якія нядаўна выйшлі з беларускіх турмаў і цяпер апынуліся ў Польшчы. Шмат для каго гэта стала спосабам адчуць супольнасць пасля досведу ізаляцыі. З меркаванняў бяспекі удзельнікі вырашылі застацца анонимными. Это были беженцы из Украины, это были политические узники, которые совсем недавно вышли. И все эти люди работали над этим полем. То есть для меня, на самом деле, как бы сильно я не любила все работы в этом павильоне, но это поле и количество людей, которые над этим работали, оно и делает этот павильон белорусским. Да тэмы кантролю звяртаецца і сама Даніэла Каляда у інсталяцыі, якая сустракае нас на ўваходзе ў другую залу. Крыж з камерамі сачэння зроблены з чыгуначных рэек, якія калісьці вялі ў Асвенцам. Спецыяльна для выставы іх перадалі польскія партнёры. Дзеля беларускага праекту на біеннале упершыню з гэтага касцёлу знялі сярэднявечныя і рэнесансавыя фрэскі і іконы і адправілі іх на рэстаўрацыю. Іхнае месца занялі працы градзенскага манументаліста Сергея Грыневіча. Гэтыя карціны працуюць як алтарныя выявы ў сакральнай прасторы. У меня уже довольно великий досвед працы с этими библейскими старыми мотивами. Тым больш, што ў мяне ёсць уже пэўны досвед працы з абразамі ў іконах. У мінулым годзе я рабіў для Наваградка два вялікіх абразы Петра і Паўла. Мае творы выстаўляліся ў Гродні, у касцёле і пры праваслаўным саборы нават. Так што ёсць у мяне пэўны досвед. Але гэта прызнанне мае высокую цану. Каб удзельнічаць у венецыянскім біеннале, мастак выехаў з Беларусі і, здаецца, без зваротнага квітка. Я працаваў у стол, працаваў шмат, і ўсе гэтыя працы рабіліся з мэтай паказваць іх у Беларусі. Але я, конечно, не мог, як і шмат мастакоў, большасць мастакоў знаходзіліся ў чорных спісах. Час ад часу я выстаўляўся за мяжой, але это былі такія спарадычныя выставы, альбо арт-фея, кірмашы мастацтва, дзе можна было выстаўляць
толькі салонныя, скажем так, творы, альбо калі я выстаўляў тое, што я хацеў, то я выстаўляўся пад псеўданімам. За сваю кар'еру мастак правёў больш за 60 персанальных выставаў і удзельнічаў у дзесятках калектыўных праектаў у Беларусі і за мяжой. У тым ліку Швейцарыі, дзе манументаліст мае ўласную майстэрню. У замежжы захоўваецца і большасць твораў Сергея Грыневіча, у тым ліку США, Бразіліі, Кітаі, Іспаніі, Нямецчыне і Францыі. И вот я жму. Вот трезвучие играют два инструмента, включаем еще один, уже громче. И еще. И еще. И еще. И еще и педаль. Да, сейчас мы так включили пару регистров. Орган такой старенький, 15 века. Сейчас вам что-нибудь такое путийное. Кампазітарка Вольга Падгайская стварыла для біенале арганную кампазіцыю, пабудаваную як паслядоўнасць моцных крэшчэнда і рэзананснай цішыні. Музыка фармуе прасторы адчуванне напружанасці, якое пастаянна змяняецца і не адпускае слухача. Конечно, подходили, спрашивали, даже некоторые рассказывали, что они услышали в музыке, и именно услышали то, что я хотела передать. Вот это вот напряжение и внутреннее беспокойство вперемешку с хаосом, и даже некоторые услышали свет и оптимизм. Як адзначаецца ў матэрыялах выдання «Гарден», асабісты досвед кампазітаркі непазбежна прабіваецца ў гэтую працу. У лістападзе яе мужа затрымалі ў Беларусі на 15 сотняў, і гэта суправаджалася пагрозай больш доўгага зняволення. I lay down and fell asleep about 20 minutes later. At 23:30 they woke me and told me to gather all my belongings. They drove us like that for around 12 hours. It was very uncomfortable, but it did not affect how I felt inside. Пра беларускі досвед арышту і ізаляцыі замежныя госці павільёну могуць пачуць і з аповедаў палітычных вязняў, што няспынна гучаць галасамі сусветна вядомых зорак, сярод якіх Стывен Фрай, Джуд Лоу і Джиллиан Эндерсон. Because for all those years, I had been holding on to one stupid thought: I'll get out and I'll go home. I wasn't even thinking about politics anymore or anything like that, just home, to my parents. And then, when you step off the bus, stand on that cold asphalt, and someone just tells you, go that way. And you realize, that's it. There'll be no I'll go home. Меркаванні крытыкаў пра беларускі праект падзяліліся. Хтосьці, як да прыкладу галоўны рэдактар даследчай платформы сучаснага беларускага мастацтва «Калектар» Сергей Шабохін, палічыў выказванне беларускага свабоднага тэатру, цытата, эмацыйным, плакатным і тэатральным. Іншыя ж, як журналісты Financial Times, назвалі неафіцыйны беларускі павільён адным з найлепшых на венецыянскім біенале. Можна паспрачацца наконт таго, як наша краіна мусіць быць прадстаўленая на сусветнай арт-пляцоўцы і наколькі умесна прадаваць Беларусь праз рэпрэсіі і катаванні. Аднак дакладна можна сказаць тое, што дзякуючы праекту беларускага свабоднага тэатру пра сітуацыю з правамі чалавека ў нашай краіне, якая не моцна змянілася з 2020 года, зноў загаварылі на міжнародным узроўні. Это не мой павильон, это не павильон Белорусского свободного театра. Это в первую очередь такой островок всех белорусских туристов, которые сюда приедут, смогут зайти и почувствовать себя дома. Поэтому в первую очередь это историческая подея, потому что я надеюсь, на эти 6 месяцев у белорусов появится дом.